эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Сёння ў краіне адзначаецца Дзень Канстытуцыі. Асноўны закон дзяржавы ў яго цяперашнім выглядзе быў прыняты 22 гады таму. Адпаведна яму Беларусь з'яўляецца сацыяльнай дзяржавай, галоўная каштоўнасць якой чалавек. Мерапрыемствы, прымеркаваныя да гэтай даты, праходзяць ва ўсім рэгіёне. У Віцебскай вобласці падчас усебеларускай патрыятычнай акцыі «Мы грамадзяне Беларусі» уручаны пашпарты і памятныя кнігі «Я грамадзянін Рэспублікі Беларусь» 300 маладых людзей. Па традыцыі свой галоўны дакумент лепшыя прадстаўнікі моладзі атрымліваюць напярэдадні і непасрэдна ў Дзень Канстытуцыі. Віктор Праліч пабываў на ўрачыстасцях. Шлях да атрымання статусу паўнапраўнага грамадзяніна Беларусі гэтых маладых людзей пачаўся з экскурсій па музею ганаровых грамадзян Віцебшчыны. У ліку тых, хто стаў прыкладам для цэлых пакаленняў. Мінай Шмыров, Валянціна Церашкова, Жэрэс Алфёраў. Імёны знаёмыя кожнаму. Это важно настолько, что я чувствую, что это очень важный знаменательный день в моей жизни. Я получаю паспорт и становлюсь полноправным гражданином Республики Беларусь. На меня возлагаются большие обязанности. 14-гадовыя хлопцы і дзяўчаты з Аршаншчыны, Расоншчыны, Лёзнінскага і Віцебскага раёнаў прыехалі ў абласны цэнтр за сваім галоўным дакументам. Аліна Іванова, гімназістка з Оршы, у будучым марыць стаць урачом, сёння адчувае гонар і адказнасць за новы статус паўнапраўнай грамадзянкі сваёй краіны. Действительно почетный день для меня, потому что сегодня День Конституции Республики Беларусь, и очень приятно получить паспорт в этот день, и я чувствую гордость за себя и за свою страну. Я сделаю все, чтобы процветала страна. 300 юнакоў і дзяўчат в области атрымалі пашпарты падчас святкавання Дня Конституции. Для іх это новый этап у жыцці, усведомление отказности за лёс родной краины. Сегодня вы стали владельцем огромного богатства. Главного документа, который удостоверяет вашу социальную и политическую зрелость, паспорта гражданина Республики Беларусь. И мы не сомневаемся, что ваше знание, современное знание, важное знание, ваш духовный потенциал, ваша общая культура станут той основой, которая поможет развивать нашу страну. Энергія і талент маладых запатрабаваны дзяржавай, а гаранты грамадзянскіх праў Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, Леонид Табола, навіны Віцебск. Для кожнага чалавека атрымаць пашпарт грамадзяніна краіны незабыўная падзея. У зале Алімпійскай славы Віцебшчыны ва ўрачыстай абстаноўцы першы дакумент дарослага жыцця маладым спартсменам уручалі заслужаныя майстры спорту. Прызёры алімпійскіх гульняў у Афінах Віктор Зуеў і Тацяна Стукалова. Падрабязнасці ў Сергея Місурагіна. Шмат людзей сталага пакалення зараз і не ўзгадаюць падзеі таго дня, калі яны атрымалі свой пашпарт. Звычайна яго ўручалі ў раённых аддзелах унутраных спраў. Цяпер падобныя мерапрыемствы заўсёды праходзяць ва ўрачыстай абстаноўцы і ўдвая ганарова атрымаць пашпарт у Дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Незабыўнай гэта дата стане і для выхаванцаў спартыўных школ абласнога цэнтра. Для юнакоў і дзяўчат, якія паказалі высокія спартыўныя вынікі ў мінулым годзе, арганізавалі экскурсію па алеі Алімпійскай славы Віцебскай вобласці. Познаёмілі з дасягненнямі легендарных спортсменаў, якія назаўсёды ўпісалі свае імёны ў гісторыю алімпійскіх гульняў. Я думаю, что это будет правильно, когда наши юные граждане нашей страны сегодня паспорта получат из рук наших прославленных спортсменов, призеров Олимпийских игр Стукаловой Татьяны Сергеевны и Зуева Виктора Валерьевича, тех людей, благодаря которым и наш гимн, и наш флаг развивался на многих международных соревнованиях, в том числе и на Олимпиаде. Я думаю, что для детей это будет очень хороший пример в жизни и очень хороший, скажем так, какой-то стимул. И как в спорте, так и в жизни, когда они действительно получат вот этот вот основной свой документ гражданина Республики Беларусь. Прежде всего, детям приятно получить из рук именитых спортсменов и людей, достигших чего-то, получить паспорта. Я думаю, что это мероприятие запомнится им на всю жизнь, не только как получение паспорта, но и как встреча с именитыми людьми. Сярод 12 юных спартсменаў, хто атрымаў свой першы дарослы дакумент у жыцці і каму пісаць новыя старонкі спартыўнай славы нашай краіны, былі баскетбалісты і валейбалісты, плыўцы, лёгкаатлеты, гімнасты і баксёры. Магчыма, што не ўсе яны стануць чэмпіёнамі, але гэты дзень запомніць абавязкова. Сегодня день очень довольно волнительный, хороший. Мы походили по аллее славы, посмотрели всяких олимпийских призеров. Это было очень интересно. Еще дают паспорт. Это волнительно. Я даже не думал, что
так получится, что мне в таком месте, где тренировались многие спортсмены великие, которые участвовали в Олимпийских играх, будут вручать мой паспорт. Падобную практыку, калі пашпарт грамадзяніна Рэспублікі Беларусь моладзі ўручаюць славутыя людзі Віцебшчыны, будзе працягнутай далей. Наступнай нагодай стане 9 мая, дзень перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Урачыстую цырымонію плануюць правесці ў стенах 103-й мабільнай брыгады. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны Віцебск. Да іншых тэм у нашым выпуску. Аграрыі вобласці актыўна вядуць падрыхтоўку да пасяўной. Зараз завяршаюць адладку тэхнікі і пастаноўку яе на лінейку гатоўнасці. Паступова вядзецца назапашванне мінеральных угнаенняў. Элітныя гаспадаркі, а іх у вобласці 12, вядуць пратраўліванне і рэалізацыю насення эліты сельгаспрадпрыемствам. Сёлета яны атрымаюць каля 3500 элітнага пасяўнога матэрыялу. Што да азімых збожжавых культур, то сёлета яны добра захаваліся. Гібель не перавысіла 10%, а вось азімы рапс давядзецца перасяваць прыкладна на палове плошчаў. Пры спрыяльных умовах надвор'я ўжо ў канцы сакавіка гаспадаркі вобласці мяркуюць прыступіць да выбарачнага ўзворвання глебы. Да іншых тэм. Найбольшая колькасць аварый з удзелам мотатранспарту адбываецца менавіта ў першыя дні вясны, сцвярджаюць інспектары ДАІ. Таму асаблівую ўвагу прафілактычнай рабоце з матацыклістамі надаюць менавіта зараз. І гэта мае свой плён. Апошнім часам на тэрыторыі вобласці ўладальнікі жалезных коней менш парушаюць хуткасны рэжым, радзей садзяцца за руль у нецвярозым стане або без дакументаў. У той жа час за 2015 год па віне матацыклістаў на дарогах рэгіёну адбыліся 27 дорожна-транспортных здарэнняў, у якіх 8 чалавек загінулі, 23 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. ГАИ с началом сезона будет уделять пристальное внимание законности управления данными видами транспорта. Наиболее распространенными причинами дорожно-транспортных происшествий являются превышение скоростных режимов, отсутствие навыков вождения, отсутствие водительского удостоверения и управление мотоциклами в состоянии алкогольного опьянения. Рейдовые мероприятия проводились как в прошлом году, 2015 года, так и в этом году будут проводиться на регулярной основе. Дарэчы, у рэйдах ДАІ будуць задзейнічаны ў тым ліку і 2 міліцэйскія байкі. Ад 2 до 5 гадоў пазбаўлення волі такое пакаранне пагражае 43-гадовай расіянцы, якую віцебская міліцыя прыцягнула да адказнасці за незаконны абарот наркотыкаў. Летась жанчына набыла амаль 1,5 грама карфентанілу. Гэта асабліва небяспечны апіёідны анальгетык, таксама вядомы пад назвай белы кітаец. Па ўздзеянні на арганізм ён мацней за марфін у 10 000 разоў. Аднак кропля на скуры прыводзіць да смерці на працягу хвіліны. Человека, по сути, в жизни все было. Она гражданка Российской Федерации, она проживала в городе Москве. Чего еще хотеть? Квартира, работа, семья, муж гражданин Российской Федерации, житель Москвы, соответственно, ребенок несовершеннолетний. Было все. Но чего-то в жизни не хватало. Не хватало каких-то приключений, не хватало каких-то проблем. Сама обвиняемая, она некоторый промежуток времени жила на территории города Витебска. Возможно, были связаны какие-то приятные воспоминания, и, возможно, решила поискать каких-то приключений, находясь здесь, на территории города Витебска, и, собственно говоря, приобретала наркотические средства для собственного потребления, как поясняет сама обвиняемая. Паказальны суд над наркаманкай, якая жыве ў Беларусі з 2012 года, адбыўся ў Першамайскім раёне Віцебска. Раней жанчына, якая нарадзілася ў горадзе над Дзвіной, а затым доўгі час пражывала ў Маскве, да крымінальнай адказнасці не прыцягвалася. Колькі слоў аб спорце. Валейбольны клуб «Марка» ВДТУ з поспехам пераадолеў першы раунд плэй-офф нацыянальнага чэмпіянату. Сапернікам віцяблян на гэтай стадыі розыгрышу быў аршанскі ўзлёт. У серыі гульняў да 2 перамог нашы землякі двойчы абыгралі апанентаў з аднолькавым лікам 3-0. За гульнёй сачылі нашы карэспандэнты. Першы раунд гульняў на выбыванне падапечныя Михайла Ханіка пачалі з паядынку на выездзе, і сустрэча ў Оршыне стала лёгкай прагулкай для каманды вышэйшай лігі. Узлёт арганізаваў шчыльнае супраціўленне, ва ўсіх 3 сетах ішла упартая барацьба, і толькі ў канцоўках партыі віцеблянам удалося вырываць перамогі. Паўторны паядынак абяцаў не менш цікавае супрацьстаянне, бо сапернік прыехаў з баявым настроем, а гаспадарам у сваю чаргу трэба было збіць ваяўнічы пыл апанента. Очень хотели все-таки показать, что они умеют, и, наверное, психологически просто перегорели. Я считаю, что это одна причина, с которой не смогли. Хорошие игры показали, что
Команда настроена по-боевому. Соответственно, счет 25-20, 25-20, 25-21. Домашняя игра однозначно будет тоже непростая, я думаю. Поэтому настраивали игроков под полный серьезе. Гости моцна правялі стартавы адрэзак першай партыі. Яны выйшлі наперад з лікам 6-1. Трэнерскі штаб віцеблян быў вымушаны ўзяць некалькі тайм-аутаў, каб выправіць становішча. І паступова гаспадары справіліся з хваляваннем. Дзякуючы ўдалай гульні на блоку, упэўненасць прыйшла і ў атацы. Адставанне было хутка ліквідавана, а потым ігракі Марка развілі перавагу і ўзялі верх з лікам 25-19. У наступных дзвюх партыях віцебляне кантралявалі ход сустрэчы і не вымушалі балельшчыкаў хвалявацца. Перамога ў паўторнай сустрэчы з лікам 3-0 стала заканамерным вынікам гэтага супрацьстаяння. У наступным раунде плэй-офф соперником Марка ВДТУ будзе барысаўскі БТ, каманда, якая на галаву вышэй за нашых землякоў. І тым не менш шансы заўсёды застаюцца. Дзве стартавыя сустрэчы на гэтым тыдні пройдуць у Віцебску. Сергей Мусурагін, Леонид Табола, навіны Віцебск. І крыху пазітыву напрыканцы выпуску. Піаро, вясёлыя клоуны і казачныя феі. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі адкрылася выстава аўтарскіх лялек. У экспазіцыі больш за 60 работ з калекцыі розных майстроў. Характарныя інтэр'ерныя лялькі і вясёлыя савецкія цацкі выкананы ў разнастайных тэхніках і стылях. Настасья Броўка упэўнілася, у лялькі гуляюць і дарослыя дзяўчынкі. Усе дзяўчынкі ведаюць, лялькі могуць усё. Нават музейную залу ператварыць у казачны палац, дзе танцмайстар кіруе балем. Это очень важно, то есть, чтобы дети играли с куклами ручной работы, это очень здорово, потому что мои дети выросли на таких, у меня 2 сына, и у них были игрушки ручной работы, так вот все остальное было неважно, а вот с этим можно спать. Элегантныя леді, романтычныя паненкі і мілыя мышкі. Навучыцца рабіць такія цацкі можа кожны. Ёсць нават спецыяльныя майстар-класы для дзяцей і дарослых. Дети, они для кого-то это делают, для бабушки, для дедушки, для папы, для мамы. Им вот эта вот радость именно приносит то, что они кому-то подарок сделают, кого-то обрадуют, вот это вот. Акрамя аўтарскіх работ, у выставачнай зале размясцілася калекцыя вінтажных цацак 60-80-х гадоў мінулага стагоддзя. Ёсць тут і ўсімі любімыя казачныя персанажы. Далёка не ў кожнага была лялька Бураціна. Мара дзяцінства ўсіх савецкіх хлопчыкаў і дзяўчынак. Может быть, кого-то удивит то, что мы авторских кукол выставляем рядом с производственными тиражными, да, старыми куклами. Оно на первый взгляд так диссонирует. Но это совершенно две разные, даже не отрасли, а два разных вида кукол. Есть куклы, для всех, которые можно купить в магазине. Кукла авторская – это интерьерная кукла, кукла для коллекционирования, любования. Гуляць у лялькі любяць не толькі дзеці. Дарослыя таксама захапляюцца прыгажосцю сучасных і вінтажных цацак. Приходишь, посмотришь – сказка. Все настолько на высоком уровне, и каждый автор выкладывает то, что он думает, как бы воплощается это все в игрушках, в куклах. Поэтому здорово. Выстава «Спадарыня лялька» па той бок люстэрка прысвечана 150-годдзю выдання кнігі Льюіса Кэрролла «Аліса ў краіне цудаў». Незвычайная экспазіцыя прабудзе ў Віцебску да 24 красавіка. Настасья Броўка, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся, а партнёр добрага надвор'я газета «Віцбічы». Говорят, весна в этом году будет ранняя. Да-да, а осень урожайная. А по гороскопу у рыб ожидается прибавление. Если бы не Витбичи, так и плавали бы в неведении. Даже рыбам всем понятно. Витбичи читать приятно. Так что, друг наш, торопись, на газету подпишись. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачнае з праясненнямі надвор'я, пераважна без ападкаў, толькі ў дзень месцамі невялікія ападкі, у асноўным дождж. Ноччу і раніцай месцамі слабы туман і галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер ноччу пераменных напрамкаў 3-8 метраў у секунду. Днём паўночна-заходні 5-10, парывы да 14 метраў у секунду. Тэмпература паветра ўначы 0-5, днём ад 1 да 6 градусаў цяпла. У Віцебску ўначы -1-3, днём +2-4.